Кніга лічбаў, раздзел 12. А Марыям і Аарон гаварылі супраць Маісея за яго жонкі Кушыткі і казалі: «Ці ж толькі праз аднаго Маісея гаварыў Господ, ці таксама і праз нас не гаварыў ён». Калі пачуў гэта Господ, а Маісей быў найпакорлівейшы з усіх людзей, якія жылі на зямлі, і казаў раптам Господ да Маісея і да Аарона і да Марыям: «Толькі вы ўтраіх падыдзіце да палаткі сустрэчы». І калі яны падышлі, Господ сушоў у слупе воблачным і затрымаўся ля ўваходу ў палатку, клікаючы Аарона і Марыям. І калі яны ўвайшлі, сказаў ён ім: «Слухайце словы мае, калі хто паміж вас будзе прарок Господаў, я з'яўлюся яму ў з'яве або ў снах буду гаварыць з ім. Але не такі паслугач мой Маісей, які найвярнейшы ва ўсім доме маім, бо вуснамі ў вусны кажу яму, і адкрыта, а не праз згадкі і ўяўленні, бачыць ён Господа. Дык чаму асмеліліся вы дакараць паслугача майго Маісея?» І загневаўшыся на іх, ён адышоў. Таксама знікла воблака, што было над скініяй, і вось Марыям зрабілася белая, як снег, ад праказы. І калі Аарон павярнуўся да яе і ўбачыў яе, пашкоджаную праказай, сказаў ён Маісею: «Прашу, гаспадару мой, не карай нас за той грэх, які мы учынілі па дурноце, каб не была яна быццам мёртвая і як выкідыш, які выходзіць з улоня маці сваёй». І прасіў Маісей Господа, кажучы: «Божа, прашу, аздараві яе». Адказаў яму Господ: «Калі бацька яе плюнуў ёй у твар, ці не павінна была яна 7 дзён чырванець ад сораму? Хай яна на 7 дзён аддзяліцца ад лагера, а потым вернецца». Дык выдалена была Марыям па-за лагер на 7 дзён, а народ не рухаўся з таго месца, пакуль Марыям не вярнулася.